Вершы. Сёння ў рубрыцы вершы не верш і нават не апавяданне. Сёння сустрэча з беларускім пісьменнікам Іванам Мележам. Ён крышачку раскажа пра сябе і пра літаратуру. І я адчуваю, што тымі сваімі кніжкамі, якія вы ведаеце, я расказаў толькі одну, может быть, сотую, а может не одну сотую, а толькі одну тысячную таго, што я перажыў, што я бачу ў жыцці і што адчувае маё сэрца. Я думаю, якімі мы былі б сапраўды хорошымі пісьменнікамі, калі б мы маглі перадаць чалавечымі словамі тое, што умее адчуваць наше сэрца, якімі мы былі б пісьменнікамі. Таму я, слухаючы выступленні, гледзячы ўрыўкі, больш за ўсё думаў не аб тым, што я зрабіў, а аб тым, што я страціў, аб тым, што я не ўправіўся і не змог зрабіць з прычыны абмежаванасці свайго таленту, з прычыны абмежаванасці ў сваім здароўі, якое даволі такі моцна падарвала вайна. Дарагія таварышы, літаратура такая штука, і пісьменнік такі чалавек, такая рэч, якая асабліва мае патрэбу ў цепле, у ласцы чалавечай, у сонцы. І я бесконца рады всім вам, которые прыйшлі на сённяшнюю сустрэчу, і цепло гэтай сустрэчы, сённяшняй нашай сустрэчы, такой нечаканай, такой хвалюючай для мяне, яно будзе грэць маё сэрца ўсё жыццё да апошніх маіх дзён. Таму я яшчэ што хочу сказаць. Літаратура такая рэч, пра якую, калі можна парафразировать, сказаць, як і пра жанчыну можна гаварыць бясконца. Я мог бы пра літаратуру гаварыць бясконца, таму што я ёю жыву ўжо многія гады, і яна такая, што много вельмі самых розных адценняў і много розных эмоцый пакідае яна у душы. Але мне хочацца сказаць толькі пра адно, пра тое, што калі мы што-небудзь зрабілі ў літаратуры, так это таму, што ёсць сэрцы, ёсць цеплыня чалавечых сэрцаў, ёсць чалавечыя погляды, якія грэюць у часе такіх сустрэч.